Надворье у аўторак 20 червеня. Навальніцы і моцныя дажджы з парывістым да 20 метраў за секунду ветрам прагназуюцца ў дзённыя гадзіны ў асобных раёнах Беларусі. У Брэсце ўначы без ападкаў плюс 14, удзень магчыма навальніца 29 градусаў цяпла. У Гродні ўначы ападкаў не чакаецца плюс 13, днём невялікі дождж 27 градусаў. У Віцебску ноччу 11 плюсам, днём кароткачасовы навальнічны дождж 25 вышэй за нуль. У Магілёве ў начныя гадзіны 12, днём магчымы невялікія ападкі да плюс 27. У Гомелі ўначы 13 градусаў, днём 27 цяпла, ападкі малаверагодны. У Мінску ноччу без ападкаў плюс 12, у дзённыя гадзіны магчыма навальніца 27 градусаў. У ближайшие дни у столицы плюс 21, у сераду короткочасовый навальничный дождь, у четвер без истотных опадков. У соседних с нами столицах такая температура. Москва 22 тепла, Рыга 20, Вильнюс 25, Киев и Варшава 29 с плюсом. Надворье у Заходней Европе. Лондон плюс 28. Париж и Рим 31 градус, Вена 32 выше за нуль.